Прывітанне, даражэнькія. А вы ведаеце, дзе жылі варшаўскія студэнты 100 гадоў назад? Зараз пакажу. За развіццём вышэйшай адукацыі ў Польшчы ў пачатку 20-го стагоддзя вялікая ўвага надавалася месцу пражывання прафесароў і студэнтаў. І вось на пляцы Нарутовіча тут у Варшаве захаваўся будынак, які ўжо 100 гадоў выконвае функцыі жылля для студэнтаў. Будынак на вуліцы Акадэміцкай старэйшы студэнцкі інтэрнат у Варшаве, які, дарэчы, і даў назву «Акадэмік» усім такім аб'ектам у Польшчы. Архітэктар Казіміш Талошка прапанаваў праект, які спалучаў студэнцкія пакоі, сталоўку, пральню, бібліятэку, спартзалу і нават падземны басейн. У часы Другой сусветнай вайны тут размяшчалася нямецкая паліцыя. І, магчыма, таму час ад часу гэты аб'ект называюць Алькатрас. Але я мяркую, што такая назва хутчэй ад суворых формаў і магутных габарытаў будынку. Зараз акадэмік прапануе каля 800 месцаў для студэнтаў палітэхнікі варшаўскай.